Як прэс-служба Лукашэнкі хавае яго праблемы са здароўем? Чым ён забаўляўся на вялікіх выхадных і які новы флэшмоб прыдумалі яго набліжаныя? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явілася цікавая статыстыка, якая можа сведчыць аб праблемах са здароўем Лукашэнкі і пра тое, як Наталля Эйсмонт іх хавае. Прэс-служба Лукашэнкі ўсяляк спрабуе паказаць, што ў працоўных паездках той праводзіць шмат гадзін, але што адбываецца насамрэч, расказаў праект «Матолька памажы», апублікаваўшы інфармацыю пра сапраўдную працягласць візітаў Лукашэнкі ў рэгіёны. У апошні месяц ягоныя раз'езды пераважна складаюцца з удзелу ў абласных дажынках. Тэлеграм-канал «Пул першага», які вядзе Наталля Эйсмонт, на працягу ўсяго дня публікуе фота і відэа з Лукашэнкам, каб паказаць, як той ад 5 да 10 гадзін працуе і збліжаецца з народам. Але ў рэальнасці гэта не так. Аўтары канала «Матолька памажы» падлічылі, што сёлета прэс-служба Лукашэнкі паведаміла як мінімум пра 24 яго паездкі па краіне. Рэальна ён праводзіць на месцах ад 55 хвілін да 3,5 гадзін. Прычым самы працяглы візіт у яго быў на Абус-Лясноўскі вайсковы палігон на Брэшчыне, а на дажынках восенню ён у сярэднім праводзіць каля гадзіны, а пасля злятае. Таксама падлічана, што за 24 год Лукашэнка, які любіць расказваць, што працуе без адпачынкаў, сумарна месяц правёў у сваіх загарадных рэзідэнцыях і ў вёсцы Александрыя. Усё гэта было яму патрэбна для аднаўлення перад ці пасля замежных візітаў. Напрыклад, ад паездкі ў Астану ў ліпені ён 5 дзён адыходзіў у сябе на радзіме. Тая ж працэдура яму спатрэбілася перад пералётам у Манголію. Аўтары аналіза прыйшлі да высновы, што Лукашэнка больш не можа доўга знаходзіцца ў паездках, а перад яго прэс-службай стаіць задача хаваць маштабы ягоных праблем са здароўем. А цяпер пра паездкі Лукашэнкі больш падрабязна. На вялікіх выхадных ён вучыў сваіх набліжаных біць дровы, а ў Полацку атрымаў у падарунак меч і шкуру ваўка. У чацвер пад Мінскам прайшоў чэмпіянат па біцці дроваў сярод супрацоўнікаў дзяржаўных СМІ, але галоўным хэдлайнерам на ім стаў Александр Лукашэнка, які прыехаў туды дзіўным транспартам. Сваёй гадзінай славы ён скарыстаўся па поўнай. Спачатку ён прэзентаваў сякеру, якую на яго загад стварылі на МТЗ, і тут жа пачаў ёй калоць дровы пад браханне умки. Смотрите, рубим не здесь посередине, а с самого края, ближнюю точку к себе. Тогда она развалится. Но вот. Все. Можно еще пополам. Я хочу отметить, что в руках у Александра Григорьевича топор белорусского производства. Белорусского. Я редко их хвалю, но этот более-менее такой. Но есть над чем работать. Давай эту. Спасибо. Пасля на пацеху прысутных Лукашэнка прымусіў узяць сякеры ў рукі самых блізкіх да сябе людзей: бізнэсоўцу Сяргея Цяцерына, докторку Святлану Канашэнка, прэс-сакратарку Наталлю Эйсмонт і сенатара Дмітрыя Баскова, які начапіў чырвоны бомбер з надпісам «СССР». Эйсмонт, иди. Сильнее. Что это? Вот, по краю. По краю, в самый край. Нет. Это без... Вот. Вот в этот край сначала. Сильно. О, давай, пусть народ посмотрит, как ты можешь. Александр, можно я по кругу обрублю? А потом середину. 10 раз отрубил. Вот, если очень тяжелый, можно и вот так. Дорубливай. Двойка пока. С такими данными на выборы опасно идти. Ну і, канешне, не абышлося без крынжу. Прапагандыстак на конкурсе прымусілі біць дровы патэльнямі. На наступны ж дзень Лукашэнка прыляцеў у Полацк на святкаванне абласных дажынак. Ягоны прылёт пачаўся з дэманстратыўнага распякання мясцовых чыноўнікаў. Ну что будем делать в Витебской области? Александр Григорьевич, кормов заготовили. Да не надо, это не ищите, что вы что-то хорошо сделали. Корма и прочее. Что будем делать с областью? Молоком заниматься и выращиванием. Значит, я вас хочу предупредить. В марте месяце, ну если этот президент останется, вы мне до сантиметра доложите вместе с помощниками, ответственными за область, прежде всего губернатором и ты,
Что мы будем делать с Витебской областью? Понятно. Работает Витебская область не для праздника сказано «из рук вон плохо». Или называется в деревне «абы з рук». Пасля ж была прамова перад удзельнікамі свята вёскі, і калі масты на Гродзеншчыне Лукашенко параўнаў з Парыжам, то Віцебшчына аказалася ў лепшых умовах за паўночную Еўропу, у прыватнасці Нарвегію і Фінляндыю. Але рэальнасць такая, што па словах Лукашэнкі толькі палову гаспадарак рэгіёна можна назваць нармальнымі, а з астатнімі трэба вырашаць, што рабіць. Плануюць гэтым займацца ў сакавіку, ужо пасля ягонага пераабрання. Губернатар Віцебскай вобласці Александр Суботін у сваю чаргу падарыў Лукашэнку атрыбуты ўлады, ваўчыную шкуру і меч, як сцвярджаецца, часоў князя Усяслава-Чарадзея. Ну і не абышлося без традыцыйнай для сёлетніх дажынак сцэнкі пра культ асобы, прычым падобна, што ў свае звышздольнасці паверыў і сам Лукашенко. Спасибо вам, дорогой, благодарность. Вот я вам руку пожал, будете долго жить и здоровым. Александр Григорьевич, ваше выражение вчера насчет президента Байдена. Во всех новостях смотрим. Да? Лучше, чем вы сказали, правильно. никто в мире не сказал. Спасибо. Удачи вам, здоровья, Спасибо. Спасибо. У панядзелак жа Лукашенко зляцеў у Баку для ўдзелу ў міжнародным саміце па барацьбе са зменамі клімата. Стала вядома, хто вядзе тэлеграм-канал віцебскага губазіка. Гэты чалавек выпадкова выдаў сам сябе. Днямі ў канале з назвай «Паўночная сталіца» з'явілася паведамленне, якое было выдалена праз лічаныя секунды. Адміністратар выпадкова зняў відэапаведамленне, якое аўтаматычна публікавалася, і рэакцыя мужчыны на дэананімізацыю кажа сама за сябе. Гэтага чалавека завуць Андрэй Прыстаўка. 33гадовы віцяблянін доўгі час працаваў у аддзеле наркакантролю і супрацьдзеянні гандлю людзьмі, але пасля 2020 года падобна перайшоў на працу ў губазік. Тут варта адзначыць, што канал, які вядзе Прыстаўка, адзін з найменш брутальных. Відэа з атрыманымі там публікуюцца без твараў і са змененымі галасамі, а агулам кантэнт складаецца пераважна з рэпостаў іншых прапагандысцкіх крыніц. На волю выйшаў яшчэ 31 палітвязень. 7 лістапада з'явіўся указ Лукашэнкі аб памілаванні яшчэ адной часткі асуджаных па палітычных крымінальных артыкулах. Сярод іх 29 мужчын і 2 жанчыны. Каб падкрэсліць гуманнасць рашэння Лукашэнкі, прапаганда паведаміла, што сярод памілаваных 7 шматдзетных бацькоў, 3 чалавек з інваліднасцю і 17 маюць хранічныя захворванні. Іх прозвішчы пакуль не называюцца. Такім чынам, гэта ўжо 5-я хваля памілаванняў за апошнія месяцы. Усяго за гэты час выйшлі на волю 146 чалавек, аднак палітычныя рэпрэсіі пры гэтым у Беларусі працягваюцца, як і раней. У лукашэнкаўцаў з'явілася новая гераіня і новы флешмоб, які выглядае яшчэ больш недарэчна за акцыю «Нада». У чацвер у Варшаве прайшоў матч футбольнай лігі канферэнцыі паміж мясцовай легіяй і мінскім «Дынама». Фанаты беларускага клуба заклікалі ўсіх прыходзіць на трыбуны з нацыянальнай сімволікай, каб прадэманстраваць свой пратэст супраць беларускіх уладаў і сілавікоў. Сярод гледачоў матча апынулася жанчына ў чырвона-зялёнай футболцы, якая прыйшла на матч з цяперашнім дзяржаўным сцягам. 33гадовая жанчына нарадзілася ў Бярозе, але апошнія гады жыве ў Польшчы. Ейная эміграцыя не была палітычнай і вымушанай. Яна проста выйшла замуж за паляка. Таму погляды жанчыны кардынальна адрозніваюцца ад поглядаў сотень тысяч беларусаў, якія цяпер жывуць з ёй у адной краіне. Потому что я родилась, когда был такой флаг, и я хочу умереть с таким флагом. Ну, вы почти пришли сюда по адресу. Ну, как бы да, в данном случае, как сейчас, меня здесь немножко уже все штурхают. Я думаю, что, возможно, это последний день моей жизни. Матч скончыўся разгромам беларускага клуба з лікам 0-4, і цікавосткі з фінальным свістком не скончыліся. Спачатку футбалісты і трэнеры «Дынама» запісалі відэа з падзякай сваёй адзінай заўзятарцы ў Варшаве, а пасля пачаўся чарговы флешмоб. Яго удзельнікамі сталі пераважна вайскоўцы, у якіх у адрозненне ад чыноўнікаў і бюджэтнікаў не было вялікіх выхадных. Мы тоже так считаем. Вся Беларусь за тебя. Таня, молодец! Акрамя таго, кадры з пралукашэнкаўскай заўзятаркай круцілі на футбольных матчах чэмпіянату Беларусі. На ногах уже Папарига, ну а это флешбэк из вчерашнего матча. Такая вот патриотичная поддержка была у минского «Динамо» на матче в Варшаве с Легией.
приятно наблюдать, приятно смотреть. Тут варта нагадаць, што падчас адкрыцця басейна 6 лістапада Александр Лукашенко раскрытыкаваў спартовых чыноўнікаў за кепскія вынікі, у прыватнасці у футболе і хакеі. А пасля разгрому «Дынама», за якім стаіць непасрэдна міністр спорту Сергей Ковальчук, падобна было вырашана замыліць эфект ад паразы прапагандай. У чарговы раз атрымалася недарэчна. Кіраўнік АНТ вярнуў у эфір старую перадачу і сам стаў яе весці. Летась тэлеканал паведаміў аб закрыцці штотыднёвай аналітычнай праграмы «Контуры», якая выходзіла больш за 20 гадоў. Але з пачаткам новага сезона «Контуры» вярнуліся, прычым новым вядоўцам аказаўся ніхто іншы, як кіраўнік АНТ Ігор Луцкі. Стартуем прямо сейчас. Теперь каждое воскресенье с вами программа «Контуры». Главные итоги недели. Фармат перадачы застаўся ранейшым. Падобна яе аднавілі дзеля асабістага ўдзелу былога міністра інфармацыі і галоўнага ідэолага Беларусі, чыя адсутнасць досведу тэлевядучага моцна кідаецца ў вочы. Адметна, што ў апошнія гады кіраўнікі ўсіх буйных дзяржсмі займелі на іх свае асабістыя праграмы ці рубрыкі. Луцкі быў, па сутнасці, апошнім, у каго нічога падобнага не было. Вынеслі прысуд бандзе, якая рабавала на трасах фуры пад кіраўніцтвам міліцэйскага аператыўніка. І гэты прысуд шакуе. У Рэжацкім раёне прайшоў суд над 5 жыхарамі Оршы, якія па начах узломвалі замкі на фурах і кралі тэхніку і прадукты. Кіраваў бандай супрацоўнік крымінальнага вышуку Добчыцкай міліцыі Міхаіл Згірскі. Па рашэнні суда адзін са злачынцаў атрымаў 4 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму і штраф у 2000 рублёў. 4 іншыя атрымалі ад 2 да 4 гадоў хіміі і штрафы. За каментары ў інтэрнэце і палітычную актыўнасць беларусаў караюць куды стражэй. Варта адзначыць, што былога міліцыянера Згірскага судзілі асобна, і ён атрымаў гіганцкі тэрмін. Цяпер мы спрабуем высветліць падрабязнасці гэтага працэсу. Блогер з Гомеля выйграў у конкурсе каштоўны аўтамабіль, але вырашыў на грошы ад яго купіць кватэру бяздомнай жанчыне. 17гадовы Анатоль Рубаха-Гоу мае больш за 500 000 падпісчыкаў у тыктоку. Там ён здымае людзей, якія апынуліся ў складаным жыццёвым становішчы, задае ім інтэлектуальныя пытанні, купляе прадукты і адзенне, а таксама выконвае іх жыццёвыя просьбы. Нядаўна Анатоль паўдзельнічаў у конкурсе, які ладзіў папулярны расійскі блогер. Той сярод падпісчыкаў свайго тэлеграм-канала абіраў самыя крэатыўныя відэа з рэкламай энергетычнага напоя, а прызам быў аўтамабіль BMW коштам некалькі сотень тысяч даляраў. Беларус здымаў ролікі разам з бяздомнай жанчынай, якую завуць Вікторыя. Литр Энджерен. Один вам или два другому? Два другому. 3 Энджера вам? Не, 2 Энджера вам или 3 другому? 3 другому. 3 Энджера 1 вам или 4 другому? 4 другому. 4 Энджера вам или 5 другому? 5 другому. У выніку Рубаха-Гоу перамог, але па выніках конкурса паведаміў, што прадасць прыз, каб купіць сваёй партнёрцы па здымках кватэру. Гэтае мілае відэа набрала больш за 2,5 мільёна праглядаў. Произошло то, что мы вчера вместе с вами выиграли автомобиль. Самое основное, я решил то, что мы этот автомобиль продадим и купим вам жилье. Хорошо. Квартиру. Спасибо. Она будет полностью оформлена на вас. Вот. Спасибо. Я вам сейчас говорю на полном серьезе. Вы рады? Очень рада. Мне кажется, вам еще не верится. Нет. Вот когда увижу, тогда поверю. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.